Владимир Константинович Протопопов стоял ля вытокаў стварэння гомельскай студыі тэлебачання, дзе ён працаваў больш як 35 гадоў у якасці вядучага тэлевізійнага аператара. Высокі прафесіяналізм, вялікі творчы патэнцыял, глыбокае пачуццё адказнасці дазвалялі яму на працягу ўсёй працоўнай дзейнасці ствараць высокамастацкія тэлевізійныя перадачы для самай рознай аўдыторыі гледачоў. Заслуги у Владимира Протопопова были отзначены медалем за доблестную працу. Сябры и коллеги завсёды по вартости шановали у Владимира Константиновича за необыяковое ставление до справы, старанность, уважливые относины до людей. Нават будучи у апошние годы на заслуженном отпочинку, ён не порывал сувязи с коллективом, передавал свой шматгадовый опыт молодым. Коллектив телерадиокомпании «Гомель» выказывает глубокие спочувания родным и близким у Владимира Константиновича. Мы глубоко смуткуем разом с вами. Память об Владимире Протопопове назавжды будет жить у наших сердцах.